правадыр, з мечам высока ўзнятым, варту нясеш заўжды. Благослови нас з неба во все часы и дни. Сила Твоя нам треба, Михале барани. Дьявол нам пастку ставить, бой вяде з нами свет, хлуснёй привабнай зманом, нищить життя наш свет, моцаў пякельных зброя, раніць да глыбіні, прыйдзі на дапамогу, ад згубы барані. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пана з вами. І з Духом Твоим. Бог у святым месцы Своим, Ён збірае народ свой у Своим доме, Ён силу и моц дае народу Своему. Гэтымі словамі антыфону на ўваход распачынаем нашу дзелу святой імшы, падчас якой я малюся за памерлых, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, вечнае жыццё ў валадарстве нябесным для памерлай Уладыславы Сташкевіч у 20-ю гадавіну ад яе смерці. Таксама малюся за памерлую Яніну Валентыновіч і ўсіх памерлых сям'і Сташкевіч. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі і недасканаласці. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, чынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Божа, абаронца ўсіх, хто на Цябе спадзяецца, без Цябе няма нічога моцнага, нічога святога. Атулі нас Тваёй міласэрнасцю і навучы нас мудра карыстацца сямнымі дабротамі, каб яны вялі нас да добра вечнага, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание книги пророка Еремии. Так сказал мне Пан: «Иди, купи себе льняный пояс и подпиражи им стёгны свои, але ў ваду не клади его. И я купил пояс поводле слова Пана и подпиразал им свои стёгны. И другі раз было скіравано до мяне слово Пана: возьми пояс, які ты купил и яким ты подпиразал свои стёгны. Устань, пойди до Еўфрата и схавай яго там у расколіне скалы. И я пайшоў и схаваў яго каля Еўфрата, як загадаў мне Пан. Калі мінула шмат дзён,
пан сказаў мне: «Устань, ідзі да Еўфрата і забяры адтуль пояс, які я загадаў табе схаваць там». І я пайшоў, знайшоў і ўзяў пояс адтуль, дзе я схаваў яго. І вось пояс збуцвеў і стаў ні да чаго непрыдатны. Тады пан скіраваў да мяне слова, кажучы: «Вось, кажа пан, так я знішчу пыху Юды і вялізную пыху Єрусалема. Гэты грэшны народ не хоча слухаць маіх слоў, жыве ва ўпартасці сваіх сэрца і сходзіць за чужымі багамі, каб служыць ім і пакланяцца ім. Ён будзе, як гэты пояс, ні да чаго не прыдатны. Бо як пояс прылягае да сцёгнаў мужчыны, так я прылучу да сябе ўвесь дом Ізраэля і ўвесь дом Юды, кажа пан, каб ён быў для мяне народам, імем, хвалою і славою». Але яны не слухалі. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Бога, які тебе створив, ти покинув. Бога, який тебе створив, ти покинув. Ты погардил скалой, что народила тебе, и забыл Бога, який дав тебе життя. Убачив гэта пан і у гневе откинув своих сынов и дочок. Бога, який тебе створив, ты покинув. І сказав: сховаю ад їх своє обличчя, і погляжу, який буде їх конець. Бо яны покоління криводушне, діти, у яких нема вірності. Бога, який тебе створив, ти покинув. Яны обудили мой гнев тым, что не есть Богом, марностью своею мяне засмутили. Тому я выкличу их обурение тым, что не народ, засмучу их неразумным народом. Бога, який тебе створив, ти покинув. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Постановивши, народил нас Отец словом правды, каб мы были певним початком Його створення. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І за Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Macwieja. Хвала Тобі, Пане. У той час Езус рассказал народу такую прыповесть. Валадарство небесное, подобное да зерня гарчычнага, якое узяў чалавек і пасеяў на полі сваім. Хоць яно меншае за ўсялякае насенне, калі вырасце, бывае вышэйшым за іншыя расліны і становіцца дрэвам так, што прылятаюць птушкі нябесныя і гняздзяцца ў галінах яго. Пасля ён прапанаваў ім іншую прыпавесць. Валадарства нябеснае падобнае да закваскі, якую жанчына узяла і паклала ў 3 меры мукі, пакуль не скісла ўсё. Усё гэта Езус гаварыў народу прыпавесцямі і без прыпавесці не гаварыў ім, каб збылося сказанае прарокам, як кажа:
Адкрыю ў прыпавесцях вусны мае, раскажу утоенае ад стварэння свету. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Присядьте на хвилинку. Браты і сёстры, в сённяшнім Євангелії чуем, як Пан Єзус прапаведуе да сваіх вучняў і робіць гэта як звычайна, выкарыстоўваючы прыпавесці, каб лепш гэтае слова, гэтая навука магла ўкараніцца, каб гэтыя вобразы больш растлумачылі вялікія таямніцы валадарства нябеснага. Чуем, як Езус гаворыць, што падобна валадарства нябеснага да гарчычнага зерня. Сёння параўноўваем. Гарчычнае зерне ледзь бачнае, вельмі маленькія. Але калі мы добра даглядаем за імі, паліваем, то тады яны ператвараюцца ў сапраўды вялікае дрэва. Другі вобраз, з якім параўноўвае валадарства нябеснае, Езус параўноўвае да закваскі, якую жанчына ўзяла і змяшала з 3 мяхамі мукі. Мы так сапраўды не можам бачыць закваску, але без яе цеста не падымецца. І такое хрысціянскае жыццё, жыццё ў ласцы. Гэтая ласка, яна не бачная звонку, яна не шуміць, як-то не праяўляецца, але калі яна пранікае ў сэрца чалавека, то сапраўды Божая ласка прымушае гэтае насенне прыносіць добры плён і ператварае грэшнага чалавека ў святога. І гэтая Божая ласка даецца нам праз веру, праз малітву, праз святыя сакраменты, праз штодзённае вернае жыццё Богу і ягонай любові. Жыццё ў ласцы – гэта перш за ўсё дар. Дар, якім павінны пакорна чакаць і прагнуць. Дар, які мудрыя гэтага свету можа не цэняць, але які Бог жадае даць пакорным і простым. Браты і сёстры, гарчычнае зерне стане вялікім дрэвам, а закваска Божага Слова няхай прыносіць плады нам на вечнае жыццё. Святы Аўгустын калісьці сказаў: чым больш сэрца схіляецца ў пакоры, тым больш яно узвышаецца ў дасканаласці. Амен. Праз Хрыста, які навучае пра валадарства нябеснае, скіруем да Бога нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён быў у свеце закваскай збаўлення. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся за ўсё чалавецтва, каб Пан Бог вызваліў яго ад нянавісці і агрэсіі. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія знаходзяцца на канікулах, каб яны праслаўлялі Бога ў яго стварэннях. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся за памерлую Уладыславу Сташкевічу 20-ю гадавіну ад яе смерці, за памерлую Яніну Валентыновіч і ўсіх памерлых сям'і Сташкевіч, каб міласэрны збаўца прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы сеялі зерне нябеснага валадарства ў нашым асяроддзі. Цябе просім. Всемагутны Божа, выслухай просьбы тых, хто з надзеяй да Цябе усклікае. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Нас не покидай, нас не покидай, Иисус, нас не покидай. Ты сказал, что без опеки не покинешь человека. Щиро просим ласки Божей, без якой мы жить не можем. Нас не покидай.
нас не покидай, Езу, нас не покидай. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Свайго, а так само на корысть нам и усяму Костелу Святому. Усемагутны Божа, прыми дары, якія мы Табе складаем з таго, што дзякуючы Твоей шодрасці атрымалі. Няхай праз моц Твоей ласкі гэтая ахвяра асвяціць наше зямное жыццё и приведе нас до радости вечной праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, I z duchem Twoim у хору серце, uznosimy ich do Pana. а дякуем Пану Богу нашому. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз свайго мілаванага Сына, Слова Тваё, стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне, праслаўляюць Цябе ўсе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Так само и мы разом с усими анёлами обвящаем Твою хвалу с радостью ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у ім'я Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна, выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа.
Праз Христа з Христом і у Христі, Табі, Божа Ойча, всемогутний у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Пам'ятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злоха. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое Твое владарство владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Ты моя радость, о Иисус мой, Ты мое счастье, о Иисус мой. Иисус, Тебе люблю всей душою, Ты мне надеяй и супокоем. Иисус, Тебе люблю я, іншої любові і не хочу я. Єзу, Тебе всім серцем люблю я, іншої любові і не хочу я. Открий мої очі, каб бачить Єсуса, Його полюбив я, ближе стать имкнуся. Открий мої уші, каб мог Його слухати.
Открой мое сердце, познать дай Иисуса. Открой мои очи, как бачить Иисуса. Его полюбил я, ближе стать имкнуся. Открой мои уши, как мог его слухать. Открой мое сердце, познать дай Иисуса. Молимся. Пане наш Боже, мы приняли на святейший сакрамент вечный успомин муки Твоего Сына, ученика б гэты дар, Его невыказной любови посприяв нашему збавленню праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую за супольную молитву, примите с верой Божие благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Володар небесный, наше избавление, накируй нас грешных, Ты наш шлях сумления, Ты пануй навеки, володар усей земли, будь у кожний час з нами, Боже наш. Ты пануй навеки, володар усей земли, будь у кожний час з нами, Боже наш. Ангел Панський звіставав Панні Марії, і зачала Духа Святого. Вітай, Марія, повна ласки.